Радужны Загорскі ў бліжэйшыя 3 гады і новая жылая забудова Казляковічы. Усё гэта назвы буйных мікрараёнаў Пінска. Толькі за мінулы год у горадзе над Пінай было пабудавана больш за 63 тысячы квадратных метраў жылля. 4 новыя шматпавярхоўкі выраслі ў мікрараёне Загорскім. Паралельна з будаўніцтвам жылля ствараецца неабходная інфраструктура. Сёлета ў Радужным адкрыецца новы дзіцячы садок на 240 месцаў. Акрамя таго, свае дзверы адчыніць так званая заходняя амбулаторная поликлиника. Вижу основную задачу в том, чтобы повысить качество и придать дальнейшее совершенствование по всем направлениям деятельности. Насычанымі на змены бліжэйшыя 2 гады будуць і для гарадской прамысловасці. Праграмай сацыяльна-эканамічнага развіцця Пінска прадугледжана рэалізацыя больш за 30 інвестыцыйных праектаў на агульную сумму больш за 120 мільёнаў долараў США. На первое место поставил бы реализацию проекта холдинговой компании «Пинсдрев». Это строительство энергокомплекса на одной из площадок данного предприятия с объемом инвестиций порядка 19 миллионов евро. Продолжается реализация инвестиционного проекта на Амкадоре. Этот проект по его модернизации со строительством нового производственного корпуса и установкой автоматической линии, по сути, это конвейер по выпуску техники. Пашырэнне вытворчасці ці мадэрнізацыя чакае бадай што кожнае буйное пінскае прадпрыемства. Акрамя таго, працягнецца добраўпарадкаванне гарадскіх вуліц. Ужо сёлета выдаткаванне на ўдасканаленне якасці дарожнага пакрыцця павялічыцца ў 2 разы. У планах і будаўніцтва сучаснага дзіцячага парка. Гэты праект зараз абмяркоўваецца. А вось лёс моста праз Піну ўжо вырашаны. Па словах кіраўніка Пінска Івана Рабкаўца, да яго рэканструкцыі спецыялісты прыступяць напрыканцы сакавіка, пачатку красавіка. На час работы рух тут будзе перакрыты. Прадугледжана ўсталяванне часовай паромнай пераправы. Для захавання рачной навігацыі паром у начны час на некалькі гадзін будзе адводзіцца ў бок.